Маё імя Вінні Джонс, і гэты урок ты не забудзеш ніколі. Часамі ў жыцці трэба рэагаваць жорстка. Напрыклад, нейкі хлапец ляснуўся перад табой. Што будзеш рабіць? Нам патрэбны валантэр, што не дыхае. Я падрыхтаваў яго загадзя. Спярша агледзь яго. Калі ён не рэагуе і не дыхае, ці выдае гук накшталт такога, значыць, сэрца перастала працаваць і спынілася. Не губляй час, набірай 103. Потым ручны масаж сэрца, ніякіх пацалункаў. Цалавацца будзеш з жонкай. Глядзі, рука на руку, касцяшкамі ўверх. Націскаеш акуратна медальён. Націскай на 5-6 сантыметраў. Гэта 2 дюйма па-старому. Цісні моцна і хутка, каля 2 разоў за секунду. У рытме Staying Alive. Баішся нашкодзіць? Лепей зламанае рэбро, чым труна. Працягвай, пакуль не прыедзе хуткая. Памятай, агледзець, пазваніць у хуткую, націскаць моцна і хутка пад Staying Alive. Гэта працуе. Масаж сэрца. Лягчэй, чым выглядае. Киноконг.бай. Про кіно па-беларуску.